Sveiki, drauge lietuviai. Su jumis Marianna. Aš esu iš Baltarusijos, Minsko. Gyvenu Vilniuje jau 3,5 metų. Man patinka gyventi Vilniuje. Dabar kalbėsiu baltarusiškai. Прывітанне, сябры. З вамі зноў Марыянна. Вельмі рада вас бачыць. Зараз я знаходжуся таксама в такім скверыку, я вам показала. Гэта на маім шляху, зноў я іду ў краму. Мимо Вялікай Максімы пайду і ў Вялікую Рэмі. Але сёння хочу звярнуць вашу увагу на сённяшні дзень, на сённяшнюю дату. А сёння 25 траўня 26 году. Скажыце, калі ласка, хто майго ўзросту, што адбывалася кожны год 25 траўня у канцы навучальнага году? Ну, узгадалі, успомнілі? Менавіта ў гэты дзень па ўсяму Савецкаму Саюзу адбываўся апошні званок школьны у школах. І сёння 25 траўня, дзень школьнага званку апошняга. Але я хочу, перш за ўсё, хто яшчэ не ведае альбо забыў, нагадаць, што я і мой муж Олег, я его зову Олежка, мы с Олежкой былыя одноклассники. Но былых одноклассников не бывает. Так что мы одноклассники. І вучыліся ў горадзе Берасце у Беларусі у девятой школе сярэдняй. Яна тогда называлась сярэдняя школа номер 9. Зараз яна какая-то гімназія, уже давно переименовали. Але гэта была школа, як мы казалі, спецшкола па ангельскай мове. Гэта азначае тады ў савецкі час, што замежная мова, ну, у асноўным ангельская, пачынала вывучацца з другога кляса у параўнанні з простымі школамі, дзе з пятага класа пачыналі вучні вучыць другую, увогуле, не только другую, а увогуле замежную мову. А ў спецшколах з другого класа. І мы калі пераехалі з Башкіріі, з горада Салават, дзе я таксама вучылася у спецшколе па ангельскай мове, то мама мяне, ну, адразу даведалася, дзе ў Берасці спецшкола па ангельскай мове. Это оказалась девятая школа каля парку гарадскога. І яна тада была новабудам. Яны толькі за паўгады да гэтага пераехалі са старага-старага будынку з вуліцы Карла Маркса на вуліцу Наганова. І дагэтуль там знаходзіцца. І яна была вновь, ну, такая вообще гонар города была, такой будынак, школ, новые три таких часткі будынка. І самое прикольное в этой школе было, что она была с бассейном, с плавательным бассейном. И у нас уроки физкультуры проходили ў третьей четверти, а яна такая доўгая, 3 месяцы, у бассейн мы ходили, плавали. Там я менавіта научилась плавать кролем, правильно брать дых и разворачиваться и плыть у обратном кірунку. Вось і менавіта ў гэтую школу я трапіла з шостага класа. Пять класаў я скончыла ў Салаваце, ў Башкіріі, у школе номер 6, а з шостага класа по 10-й, тады вучыліся 10 гадоў. Я трапіла вось гэты клас, і мяне запісалі ў шосты А. Такім чынам, я вучылася в А класе. А раней все ведаюць, что как-то в А класс брали, ну, таких больш-менш лепшых каких-то вучняў. Ну, не ўсіх, конечно, хотя б частку. І там аказалася, што і вучацца два браты, двайняты. Мой муж из двойни, у него есть брат, но не близнецы, яны розныя, рознаяйкавыя. І мы вучыліся такім чынам, я его пачала ведаць з 6 класа, калі мне было 12 гадоў. А в 10 класе у нас пачаліся нашы стасункі, наша каханне з выпускного вечара. Але выпускны тады па ўсяму Савецкаму Саюзу праходзіў 25 чэрвеня ў адзін дзень ва ўсіх школах па ўсяму Саюзу. Але наша каханне пачалося накануне 24 чэрвеня з гулянні ў гарадскім парку. Вось побач з якім якраз і знаходіцца наша школа. А 25 траўня, які сёння, адбыўся апошні школьны званок. І менавіта сёння гэты дзень. Але я б вам гэта нічого не расказвала, можа, таму што калі б гэта было так проста. А справа ў тым, што мы скончылі школу ў 1976 годзе. А зараз які год на двары? 2026. То бок нам исполнилось сёння 50 год. 50 год, калі для нас прагучаў апошні школьны званок. А праз месяц будзе ўжо цалкам 50 год, калі мы скончылі школу. Гэта ўсё ж такі такі значны юбілей. Тым больш, што мы аднакляснікі. Не кожны где-то скончыў розныя школы і клясы, а мы одна пара у нас сложилась у нашем клясе. Я вот хочу вас спытаць, а вы памятаеце свой апошні звонок? Ведь мы же ніводны чалавек не праходзіць мимо сярэдняй школы. Усе вучыліся ў школах. І, конечно, у всех быў апошні школьны звонок. Што вы памятаеце з яго? Як ён праходзіў? Я, дарэчы, памятаю, што быў вельмі сонечны дзень. У нас есть пара фотак усяго. І ў двары была линейка торжественная, урачыстая линейка. І, як заўсёды, 10 клясы там выстроились по периметру. І я вот памятаю, есть на фото, як нам далі по два першакласніка у кожную руку. І атрымоўваецца, хлопцы вялі двух дзяўчынак маленькіх, а я, напрыклад, двух хлопчыкаў. І вось так мы: хлопец, дзеўка, хлопец, дзеўка. Ось, і Алешка быў першым, наш клас быў першым, а ён шоў і першым, потым шла моя аднаклясніца, якую ўжо няма, на жаль, у гэтым жыцці. Потым шоў яшчэ адзін аднакляснік, а потым шла я, чацвёртая. І яшчэ вот у меня есть фото, я памятаю, что пришли, конечно, бацькі і у асноўным мамы. І адзін такі бацька был Наташи, Натки Кучинской, як мы ее называли. Остальные все были матулі. И они все построились, там стали в школьном дворе после линейки, сфотографовались. И это фото засталося на память. Так что сегодня такі незвычайны дзень для нас, святочны. І я, конечно, віншую і сябе, і майго мужа, нас з ім, з Олежкай, віншуем з гэтым святам. Ну і таксама я віншую ўсіх нашых аднакляснікаў і з паралельных класаў. Был у нас клас Б, В, Г і быў. Нет, Д не было, А, Б, В, Г. Прычым Г дадаўся, калі расфарміравалі, у Берасці был такой район, ёсць Граевка. Там расформировали какую-то школу, и оттуль поступил к вам такие, они были какие-то все как бандиты. Они были. Хулиганистый класс Г. Нет, не, вру, это был Д все-таки. Г — это был еще наш спецшкольный класс. У асноўным такія нармальныя былі класы. Але я яшчэ таксама віншую і сваіх всех одноклассников с города Салавата, со своей шестой школы. Мы же в один год скончылі. І я ведаю, вот один, напрыклад, Игорь Стецюк. Ён жыве ў Канадзе. І ён у меня ёсць у сябрах у Фейсбуку. Я не ведаю, ці заходзіць ён у Фейсбук. Мы не мы крыху паперапісваліся, а потым как-то наша сувязь і кантакты спыніліся. Игорь, я цябе віншую. Вельмі, вельмі шчыра віншую. Я ведаю, у тебя две дачкі. Игорь вырас таким добрым вельмі мужчынай. Я так спадзяюся, бачыла ягоныя фоты. Я ведаю, што Валеркі Арсланова няма. Ён давно-давно памёр. І з наших этого класса берасцейскага як мінімум ужо я ведаю, што чацвёра памерлі. Вось так. Праз 50 год уже тут чацвярых няма, а там, можа, таксама, не ведаю. Ну а тыя, хто жывуць, віншую і зычу ўсяго самага найлепшага. Вось такія ў нас падзеі адбываюцца. Ну і вы таксама падумайце, я упэўнена, што хто скончыў школу з цифры 6 гады, ну, 26, так, там 16, 2006, 96 і гэтак далей, яны все маюць какие-то юбілеі сёння апошняга звонка, але я не ведаю, якую дату. Нас аб'ядноўвае тое, што у Савецкім Саюзе у один дзень праходзіла это все 25 чэрвеня, а потым крыху паўза, і пачыналася падрыхтоўка да школьных іспытаў. Я памятаю, у нас было 5, мне здаецца, или 4 іспытаў. 1 чэрвеня, вот з 25 апошні звонок, потым рыхтуемся, і 1 чэрвеня у один дзень по всему Советскому Союзу все выпускники писали сочинение. Вось. Две темы абавязковыя и одна вольная. І темы аб'яўляліся у тую раніцу, калі ўжо вучні знаходзіліся ў клясах. По радыё аб'яўлялі темы сочинения. А потым яшчэ былі па історыі, па літаратурам, русская и белорусская литература отдельно. Алгебра, письменный был экзамен, или математика у целом, альбо геометрия была асобна. Ось. Так что я не памятаю, 5 ці 6 іспытаў было. І вот з 1 чэрвеня по 23 все іспыты скончваліся. 24 уже апошні дзенёк на падрыхтовачку, і 25 выпускны. Пасля гэтага ўжо ўсё. Школьнае жыццё сапраўды сканчалася. Вось так было. Вось такія справы, такая падзея сёння. І вялікі дзякуй, што праслухалі, і дзякуй, што малайцы, што узгадалі свой апошні званок школьны. Ну, а з вами была Маріанна, Su jumis buvo Маріанна і Кікіто Карто. Да наступных сустрэч і ўсяго вам добрага. Пакуль!